Легендарному спектаклю «Павлинка-70», символ театра имени Янки Купалы, впервые был поставлен в годы Великой Отечественной в 1944-м в Томске. В конце этой недели состоится специальный юбилейный показ, и сегодня свой день рождения, 75-й, отмечает одна из первых исполнительниц роли Павлинки – Алла Долгая. Наталья Бардиловская встретилась с актрисой. Свой юбілей Алла Пятроўна Доўгая хацела б сустракаць у больш напружаным творчым тэмпе. Артыстка, якая за паўстагоддзя ў тэатры ўвасобіла на сцэне дзясяткі роляў, у тым ліку брэндавую для купалаўцаў Паўлінку, сёння занятая толькі ў эпізодах 3 спектакляў. Таму, каб не страціць форму, яна стараецца штодзень штудзіраваць шэдэўры сусветнай паэтычнай спадчыны. Зрэшты, менавіта вершам яна абавязана шляхам у прафесію. За майстэрскае выкананне твораў савецкіх паэтаў яе яшчэ школьніцу запрашалі на ўрадавыя канцэрты. Солнце разлито поровну, вернее, по справедливости, вернее, постольку разлито, кто сколько способен взять. А шчаслівым білецікам на паступленне ў тэатральны інстытут стала яе выкананне «Кургана Купалы». З купалаўскай класікай звязанай прафесійны ўздым актрысы. Пасля Раісы Кашэльнікавай і Беруты Дакальскай Доўгая працягнула галерэю паўлінак. Мне повезло, и я прожила две молодости. Потому что я прожила свою молодость, я прожила Павлінкіну молодость. Галоўную ролю ў галоўным спектаклі галоўнага тэатра краіны яна выконвала на працягу 18 гадоў. У Мінск, зрэшты, трапіла з Віцебска. На пачатку 60-х актрыса Коласаўскага тэатра Доўгая удзельнічала ў конкурсе паўлінак і перамагла. Спектакль трымаўся, таму што ось адчувалася яе адказнасць і за сваю ролю, і то, што адбываецца навокал. Шмат гадоў, як сваю Паўлінку, Алла Доўгая перадала маладзейшай калезе Зоі Белахвосцік. Сама ж на сцэну выходзіць у пастаноўках «Людзі на балоце», «Вяселле», «Немой». Мы с ней вместе работаем. Когда я взаимодействую на сцене, как бы с более старшим поколением, я всегда получаю удовольствие, потому что это всегда мастерство, это всегда точность, это всегда большой профессионализм. Ледзь старэйшая за спектакль. Сёння Доўгая адчувае сябе як юная Паўлінка. Актрыса-байдарачніца скакала з парашутам, а зараз чакае новай ролі ў родным тэатры. Наталья Бардиловская, Дзяніс Гаціла, агентства Тэленавін.